Гэй, геймеркі і геймеры гатовыя ратаваць Мінратас, бо пра гэта сённяшні эпізод, гэта наш квест. Так што наперад. Так, па лесвіцы, напэўна, наперад. Мы, канешне, спяшаемся, але падабраць усё на шляху гэта наш абавязак. А вось і гэтый цмок. Божах, ну калі Мінратас не можа выстаяць, а Мінратас на хвіліночку вельмі здольны да абароны горад, улічваючы колькі тут тэхналогій, колькі тут магаў, якія сапраўды шмат чаго ўмеюць. То таму іншаму гораду Трэвіза дупа поўная, я думаю. Люканец не вельмі будзе задаволена тым, што мы абралі абараняць не яго. Да хопіць мяне, што мяне ўсе калашмаціць уже якую серыю. Майце совесть. Я ж не нейкі слабачка тут. Я даволі здольная. Все. Так, все то все, але як мы мусім... Мне падалося, што на ім такі шчыт, і я ўсё пакуль змагалася, не магла зразумець, як мы этот шчыт будзем разбіваць. Але там яго проста не было. Нам бы яшчэ адхілышку, то нам надавалі. Не, ну я не ведаю, як мы гэта зробім. Як быццам бы па ўзроўню нейкаму мы яшчэ не вельмі гатовыя з цмокам. Так, і што, як нам да іх ніяк? У нас свой шлях, як звычайна па тросу. А куды мы бяжым? Нам трэба сустрэцца з нею, вось наш квест. Да, 2 хвіліны прайшло, самы час пачытаць, а што мы агулам робім? Які ў нас план? А план, канешне, прыдумваем не мы. Там у тебе за спиной стоят Венаторы, калі што. I've heard they've made it all the way to the Archon's palace. Forget the Venatori for now. We need to stop the dragon. We can't fight it while it's flying. We need to ground it. Но мы можем взять это на себе от смока, а смоки тени возьмут Венаторы. Let's see if I can get its attention. Такое не было злое. Так, ну. Ой, давайте. Давай замедлишь час. Накидаем им путенько. Неяк вельмі слабо, вельмі слабо. Урон ідзе. Добиваю усіх. Ну, пляцовка такая, быццам бы вельмі падыходзіць, каб смока тут біць. Яланейн. Уласна? Gillenane. Клинок. Да, ну что, еду меня с собой, конечно.
Ну, я, звісно, вже зовсім не як ельф виглядає, просто пошвара. She's blighted. There's a strange feeling to her. The gods Так, ну давайте почнемо з этого. Expected. What should we do? What we came to do. Просто ми нічого не збрили. Так що я не ведаю, що ми будемо, як ми будемо змагатися з гэтым. Ніфіга собі, яно яшчэ можуть. Ой, ну рук просто не ведае, куди ёй страляць, у які бок. Це дистанція завялікая. Ну і што я мусю рабіць? Ён яшчэ на мяне заагруся, канешне. Давай мы будем просто бегать, як такі варыянт. У другой часткі Dragon Age файна гэта працавала. Вы там як-небудзь, а я пабегаю. Абілку вырезала, а дистанція была завялікая для яе. Ну, да все. Вось як думаеце, тут неяк падразумеваецца, што мы мусім неяк перамагчы, бо я не ўяўляю сабе як. Я думаю, это той якраз момант, калі Єланейн мусіла нам паказаць, хто тут у хаце гаспадыня. Ну, зноўку цмок гэта аказаўся, мы не ведаем дзе, далёка. Не-не-не. Тут, бля, без шансу. Мы гуляем у РПГ, і мы тут ахвяра. Вось, і все. Нават не близко, нават не близко. Максимум, что мы робим, это оттягиваем увагу. Чему я? Не гляди на меня. На меня глядеть. Ой, а что я такое протиснула? Так. О, хо-хо, юшки, хо-хо. Я що, жарт? Може нам треба вам помірець? Я не розумію. Ми тут змагаємося для чого? Got us in a distance. А, у його є яка... Може треба про це? Да. Руки гэта слабыя нейкія зоны, але ўсё, у мяне няма адхілкі, тыпу. Ну вось, допустим, мы памерлі, і што? Я мусю гэта выйграць? Як? Я вообще не уявляю сабе, як я мог тут неяк перамагчы. She's blighted. There's a strange feeling to her. The gods corrupted her. Right. That's unexpected. Ну, What може... should we do? What we came to do. Не, я не уявляю сабе, як мы мусім тут перамагаць. Зноў вайна задалёка. Ну вось ногі. І што? Па нагах праходзіць, дык... Ну што я магу тут зрабіць? Ну гэта здзек? Ну я ж тут нічога не змагу. На такога табе.
понюхай. Чим пахне. Ну все, мені дупа, зараз він буде знов на мене. Ти реді для чого? Для своїх здольностей? Ну так користайся іми. Ну это без шансов. Это без шансов. Я просто не ведаю. И он, конечно, на меня. Clear out. Такого поспробуй. Ну, навіть не близько, но я уже дохла, и все. Не, я вообще не уявляю, як це можливо. She's blighted. There's a strange feeling to it. The gods corrupted her. Right. That's unexpected. Ну, What should we do? What we came to do. не, гэта нейкая лухта, я не веру. On your left. Справді, більше ж нема нікого. Ну, задні ноги, давай. Ти якраз там, де треба. I caught my breath. Got us from a distance. Ну, йому все одно на вас, бо його мета гатає. Просто є ще такі спутники у мене, що у них нема ніякого ні комбо, нічого. Got us Ну, a все, range. що я можу робити, це, типу, не помирати яким-то чином. I'm ready, Rook. Давайте по ногах. Ну, гэта мізер. Негледзячы на тое, што гэта была вельмі паспяховая атака, гэта просто было ні аб чым. О, божухна. Да хавайся, хавайся.
Які шанси? Ну, вообще ніяких. Все. А все, більше нема. На якому уровні мусила я сюди приходити? Ні, це некая... Дайте я погуглю. А що я можу тут зробити? Так у мене навіть не було ніякої можливості, типу, не пойти на гэты квест. Боже, ну давайте головне меню. Я не бачу просто... Я навіть до полови хп не дохожу. Як я можу тоді... Ось ми вийдемо в головне меню, і що це буде? І що ми зможемо зробити? Окей. Може, щитрим? У мене тільки така ідея, тому що я йому ось стільки зношу, типу, хп, коли я не можу дійти навіть до полови хп, She's blighted. There's a strange... то я не бачу, як я можу перемогти. Де тут? Давайте поміняємо на історію. Узровень наш. О! Ну, ось так, я ще, каб докладно ми гэта пройшли, бо feeling to it. The gods corrupted her. все ще у мене гад-мод. What should we do? What we came to do. У меня ощущение просто, что я сапраўды сюда не на тым узроўні прыйшла. А, так померти все-таки магчыма? Я думала, не. Да что рук робіш? I'm ready. Let's go. Я до сюль навіть не доходила. Toyed with these morsels long enough. Your strength is needed elsewhere. Hear my voice and return. Дайте, ну всілякий випадок. Я не веду, може ми все-таки можемо померти? It's gone. But А, it's все? Тобто забивати його не треба було. Ну я б все одно не стільки не знесла, мені здається, хп. Ці знесла? Не розумію. Да ми не можемо перемогти, то що? Gillenane will heal it. Then it'll come back stronger. Oh, if only we У were мене faster. очай був Or figured повнішим. out its weaknesses a little quicker. And we have to keep it grounded. Take the win. Dragon's still out there, but it could have been worse. It would have been worse if you weren't here. There's another dragon in Treviso. Maybe there's still time. Let's go. Hold on, Lucanis. We're on our way. Да, Тревіза там ГГ повне, я думаю. We chased away the dragon in Minrathous. Did you kill the one? We did not. That monster flew around the city for hours before it left, utterly out of reach. It rained ice on the city and spread blight in the canals. Treviso survives for now, as do the crows. But Ну...
Карабач, чел. I swore to keep Minrathous safe when I joined the Shadow Dragons. I had a duty. Then I hope you understand how we feel. We do not fault your loyalty to your people, Rook, but Treviso has suffered. Rook, you know Grey Wardens. Can they do anything about the blighted canals? Да, Maybe not сумняюся. right away. They'll have their hands full with the gods. Just send them word, please. We will not be idle. There are people to save and Antam to be made examples of. The city must know who did this. Give us time, Rook. If you truly wish to help, the crows will have work. The others, Nev, Ну, Are they all город, right? магчыма, They are. очистить then I неяк. can focus on Treviso. Once we find our footing, the blood of these gods will flow. Ну, падчыцерылі, канешне, мы, калі б я ведала, што смока не трэба поўнасцю перамагаць, магчыма, мы бы абралі па-іншаму. Окей. Працягнуць. Blighted dragons, Darkspawn obeying the Venatori? Maybe Solus will know something. 16 ўзровень. Так, ну давайте павернем усё, як было ў наладах гульні. Где это там? Мы были на... І мы, канешне... А, гэта, дарэчы, штосьці засталася выключанай. Окей. Давайте паразмаўляем яшчэ раз з Соласам. І пасля гэтага, напэўна, скончым серыю. Канешне, яна доўжылась дастаткова доўга, калі б я спрабавала гэтага смока забіць. Але, ну, хто ведаў, што хпшкі трэба было збіць не так шмат, як я думала. Бо гэта выглядала проста безварыянтна. А чаму мне не магло маяк адразу перакінуць? It's been a while since I was in Devinter, but I remember you. I was chasing a rageling, and you were after... The Voldorma job? Is that what you call it? I call it a mess. Then joining this team, it'll be just like old times. Все, поехали, дух. Вези нас додому. Shores. Боже, ну я під ураженням ад гэтага цмока. Ад таго, наколькі яно складана было. Калі нам трэба будзе ў выніку змагацца з Геланейн і гэтым іншым і яшчэ двумя цмокамі ўсё адначасова. Ну, я нават не ведаю. Delirium daggers vibrating like a song in a wine glass. Are those voices? Што вось гэта? З імі можна паразмаўляць? Striking the crossroads without forethought would be folly. The rebellion controlled it for far too long. Its defenses will be artfully hidden. You will not press. Our forces are cunning and sharp. Fenharel's spite is endless and his trickery not easily overcome. He will have traps in wait. A crossroads in ruin is no good to us. That was Elganon and Gillenane. Were we eavesdropping on the past? Так. It makes sense for Solus. His dagger, his enemies. Да, этот смог. Ну, шкада, што я сама не дажала, не даціснула. У нас ёсць некі новае пасланне ад Віяга. Дзейнасць Антаама. Мы сочым за дзейнасцю Антаама ў Трэвіза. Навіны несуцяшальныя. Мяснік вырабляе камяк, рэчыва, знявольваючае розум.
якое укун выкарыстоўваюць для уцяхамірвання найбольш вавольных жыхароў і зняволеных. Цікава, да якой катэгорыі, на думку мысніка, мы належым. Але на гэтым кепскія навіны не сканчваюцца. Нехта скраў вялікі запас каміка проста з-пад носа ў мяснякоў у гарнізоне. Кажаць, ён у лютасці, але вінаватаму ўдалося схавацца. Я хацеў бы спадзявацца, што злодзей на нашым баку і вырашыў пазбавіцца ад атруты. Але апошнім часам жыццё не бывае для нас такім добрым. Бягу. Все яшчэ перажываю за гэтага смока, што я яго не даціснула. Уласна. Чамусьці ў гэтым ёсць клічнік. Так, пазначаем як прачытаныя. Што у нас яшчэ ёсць у бібліятэкі? Можа, давайте пачытаем. Кодекс. О, шэраг стражаў. Дзённік Дарвіна. Імя для грыфона. Ёсць адзін грыфон, зусім малы. Ланцынт і Рэм яшчэ не далі яму імя. Яны хацелі дачакацца, калі ў грыфонаў пачне праяўляцца характар, а ён яшчэ не знайшоў сябе. Але я правёз ім нейкі час і ўбачыў, на што ён здольны. Я глядзеў, як Ланцыт правярае яго магчымасці на трэніроўцы. Яму патрэбны час, каб сцяміць, што да чаго. Але ён хутка лётае, любіць лезці ў гушчу бітвы. Ён адважны і чысты душой. Я прапанаваў назваць яго Асанам. З далійскага гэта можна перавесці як страла. Мне падалося, гэта імя яму падыходзіць, і яны пагадзіліся. Так што зараз гэта афіцыйна. Калі я больш нічога ў жыцці не дамагуся, прынамсі змагу пахваліцца тым, што прыдумаў імя для грыфона. Яшчэ больш запісак з дзённіка Дарвіна. Як і любы шэравартаўнік, я чуў пра грыфонаў. Усе гэтыя небыліцы, легенды, апавяданні аб тым, якую ролю гэтыя жывёлы некалі адыгрывалі ў нашай гісторыі. І як і любому шэраму вартаўніку, мне было цікава, якія яны насамрэч. Іх статуі расстаўленыя па ўсім Вэстхаупце. Але гэта не тое. Сёння я ўбачыў сапраўднага грыфона. Першы вартаўнік даручыў мне сакрэтны праект у Андерфелсе. Ніколі б не падумаў, што ў выніку я сустрэнуся з жывымі грыфонамі. Ланцыт і Рэмі ўжо прывыклі да іх, а я ўсё яшчэ не магу адысці ад шоку. Іх 13 цудаў, якія захоўваюцца ў таямніцы і якія павінны абараняць любой цаной. Я ўсё роўна не разумею, адкуль яны ўзяліся. Але так ці інакш, гэта мая праца. Уху-ху. Гэта мой першы тыдзень у гняздзе грыфонаў. Я не перастаю думаць пра тое, як добра, што за іх навучанне адказваюць Ланцыт і Рэмы. Грыфоны — тое яшчэ пакаранне. Гэта катаючыся па зямлі, якія лётаюць, гарлапаняць вечна галодныя клубкі пёраў і хаосу, якія ўвесь час крычаць і гадзяць. Прычым апошнія гэта зусім не жарты. 13 гадзячых грыфонаў пакідаюць за сабой жудасны бардак. Ланцыт проста паціскае плячыма і кажа, што Вэстхаупту не перашкодзяць угнаенні. Вядома, не перашкодзяць, калі гэта не мне прыйдзецца з імі вадзіцца. Я тут, каб ахоўваць гэтых жывёл. Я ўдзельнічаў у некалькіх паляўнічых вылазках супраць адзіночных спараджэнняў цемры на выпадак, калі нешта пойдзе не так, і магу сказаць, што захапляюся вытрымкай Ланцыт і Рэмі. Пройдзе яшчэ немала часу, перш чым гэтыя грыфоны стануць ваярамі з легенд, пра якія мы так шмат чыталі. Гэта мой першы тыдзень у гняздзе грыфонаў. На шэраг вартаў палюе не чалавек і не гном. І не эльф, ніводная са знаёмых мне істот. Кім бы ні была гэтая пачвара, яна дастаткова разумная, каб паляваць на вартавых. І ўжо забіла некалькі членаў нашага ордэна. Цяпер нашыя камандзіры баяцца, што яно нападзе на гняздо. Мы павінны спыніць гэтае стварэнне, пакуль яно не прычыніла яшчэ большую шкоду. Мне сказалі, што калі яно нападзе на гняздо, мая галоўная задача — абараняць грыфонаў. Мы не можам зноў страціць гэтых жывёлін. Калі нам удасца выманіць змрочную плакальшчыцу, я спадзяюся, што нават калі мы не зможам забіць яе, то хаця б зразумеем, з чым імеем справу. Вось такі у нас у серых стража. Ёсць яшчэ штосьці ў крумкачоў. О, таксама дзённік. Божах, яны ўсе вядуць дзённікі. Луканіс. Руханка, сняданак.
Інвентаризація, зустрічі, обід, тренування, зустрічі з Беларой. Ой. Вечера, переписки, дослідження. Другий запис. Розклад не змінився. Руханка, сніданок, оружие, зустрічі, обід. О, наприкінці вже писав у нас демон. Гэта, магчыма, нам зможа нешта дапамагчы. Можа, мы зможам выратаваць гэтага дэмана, калі мы разгадаем гэтую дыяграму, што ён намаляваў. Окей. У памятных так пазначаем ўсё як прачытанае. Так, і хутчэй размаўляем з Соласам. Для гэтага нам патрэбна нарэшце завітаць у свой пакой. Ён наверсе, калі я не памыляюся. Будзем медитацыі. Можа, у нас ёсць нейкія новыя элементы дэкору. Сможам заадно пераапрануцца. Ну, давай, Солас. Падзяліся з намі крышку сваёй мудрасцю. When last we spoke, you intended to assault the cruel and the corrupt in hopes of finding servants of Elganon and Gillenane. Has your search been successful? You could say that. It looks like both the Venatori and the Antom are working for Elganon and Gillenane. Unsurprising. The Venatori want magical secrets, and the Antom want to destroy anyone opposing their brutal expansion. Both will readily bow to anyone who promises them power. Да, і у гэтага ёсць свае вынікі, бо мы ўжо страцілі адзін з гарадоў. We've seen that power firsthand. The Antom and the Venatori both have dragons doing their bidding. Dragons? That is worse than I had feared. Yeah. We drove off the one the Venatori brought into Minrathous. Barely. Have you determined how the dragons are being directed? If it is blood magic, it may be possible to disrupt their control. The dragons were blighted. We think that's what let the gods control them. The Blight. Of course. The Blight seems to be the gods' favored tool right now. We ran into Venatori who could control Darkspawn. Elganon would not bestow such power unless the Darkspawn were to serve as the main force of his army. And I suspect Gillenane will see the Darkspawn as new subjects for her modifications. We've already run into a few Darkspawn nobody has seen before. That's in addition to the blighted dragons. That is the fate Всё Elganon and дрянно. Gillenane planned for this Коротей. world then. Corruption and blighted slavery. Даюць нам варыянты сказаць яму, што ён не такі ж добры, і пасля ўспамінаў, што мы бачылі, канешне, мы бачылі і тыя ахвяры, на якія ён здольны ісці дзеля дасягнення сваіх мэт ці перамогі. Мэты то яго добрыя былі, наколькі мы зараз ведаем. Іх трэба было спыніць у той час. Не сказала б я, што нічым не лепш, все-таки чымсь ён лепш, але ён таксама не святы. Stop acting like you're so much better than they are. Your bullshit ritual would have destroyed the world just as badly. Do you truly believe my goal was to destroy this world? Я не ведаю, што было твоёй мэтай. Like you said, was to transfer the gods to a better prison, the one you're stuck in now. And you were willing to tear down the veil and destroy this world while you did so. The veil is a wound I cut into the Fade in a moment of desperation, while making their prison. It should not exist. I had a host of spirits ready to help when the veil fell. They would have minimized the loss of life. Але б хтось все роўна памер. So, best guess, how many deaths? Hundreds? Thousands? At least.
Those deaths would have been on my conscience. Да, на його совісті But the вже world would на once again be сумлінні as it should be. вельми шмат смертю. Oh, and here I was worried. Many would have died, I know. But afterward, flowers would grow again. Spoken like a god. I am not a god. I am as I have always been. A man. All too aware of his failings. But equally aware that if he did not act, accepting the judgment it would bring, all would be lost. They call me the Dread Wolf. What will they call you Оксандра when this is прийшла over? повітатися. Вітаю на каналі, вітаю. Тисніть подобайки. Подписывайтесь, как не пропускать новые серии. Так, Кассандра, туди не треба, коли ласка. Все, коли камера упаде, это значит, Кассандра вирішила, що хопить вам на мене глядеть. І мені треба їсти, давати їй їсти, як тому Асану. Так. Мне, ну, калі мы адкажам, што нам няма розніцы, як нас будуць клікаць, гэта па суці і была яго логіка таксама. Ён хацеў выратаваць сусвет сваім метадам, і не было яму важна, як людзі да яго будуць ставіцца. Але я думаю, мяне будуць называць крыху полепш. I'm gonna stop the gods my way, without getting thousands of innocent people killed. Confidence. Certainty that you can do better. I believe I can work with that. If the gods are using dragons, you will wish to find someone trained to fight them. Have you unlocked the Lighthouse Illuvian? Yes, we found the crossroads. It's still confusing, though. I cannot help you from in here. You may need to find an expert in the magic of the Fade. And if the Darkspawn are to be Elganon's army, you will need Grey Wardens to fight them. Та, я вже I've got a few of поспробувала them. їх знайти. Their leaders don't trust me right now, though. I have faith in you, Rook. You seem to have a knack for gaining the cooperation of your adversaries. Ну, як бицем би нічим він нам не Solus допомог. thinks we need a dragon hunter and a Fade expert. He's right Ah, about the okay. Dragon Hunter, at least. Rook, when I was with the Inquisition, I saw some terrible things. But what happened to Treviso? I mean, so much Такої death. роботіння. Lucanus stayed behind. He said he'll be back soon, but at least you took care of yours. We hurt it, but didn't kill it. The dragon flew off before we could put it down. A dragon hunter would have helped him in Rathas, that's for sure. Ну, наступним разом давайте Then we будемо find one. трошку Next time a оптимістами. blighted dragon comes calling, it'll be the last time it comes calling. We can't forget the second dragon in Treviso. We should see how we can help, but we're without Lucanus until he's done helping the crows. Who knows how long? Hey, let's not Ah, get stuck in our regrets, вийшов. all right? Just so we're clear, you're taking advice from this elven god, Solus. The Solus who tried to tear down the veil? Ти ельф, really ти trust літерально him? мусиш ведати, хто такий соус. Ну, може, не під гэтым ім'ям, але... Конечно, я йому не довіряю. Trust is such a strong word, you know? So you don't trust him? All right then. So, a Fade expert and a Dragon Hunter. I'll ask around about Dragon Hunters and see what turns up. Come talk to me in a bit. And I've been corresponding with someone about the lighthouse's reverberative oscillations and the resulting dimensional peculiarities. Oh, sorry. Not relevant. I'll get a message through to a Fade expert immediately. See, Rook? Nothing to worry about. All right. We all know what to do. Let's get going. Так, звісно, треба знайти нам час і виконати квести наших сябров. У нас був квест від Хардинг, у нас був квест, мені здається, від Білари так само у Орлтанському лісі.
Зараз у нас квест з імі паразмаўляць. Гэта мы займемся ўжо ў наступнай серыі. Дзякую вялікі за прагляд. І падпісвайцеся, калі ласачка, на канал. Да сустрэчы!